У минулом годе мобильная группа ГАР райвыканкаму проверили около 3000 организаций и выявили амаль 40 тысяч порушений. Сярод наибольш распаўсюджаных – невыканання правілаў аховы працы. А прыча таго 51 чалавек знаходзіўся ў стане алкагольнага ап'янення, хоць гэтая лічба можа не адлюстроўваць рэальнай сітуацыі, бо яшчэ каля 100 чалавек, якія павінны былі знаходзіцца на працоўных месцах, члены мабільных груп так і не ўбачылі. 19 загінуўшых на вытворчасці і 76 атрымаўшых цяжкія траўмы. Статыстыка за мінулы год пацвярджае, сітуацыя з аховай працы на Гомчыне пакуль далёкая ад ідэальнай. Самы праблемны раён Хойніцкі, паказчык вытворчага траўматызму тяжким заходом. Тут амаль у 5 разов превышая средние областны. Больше за счет загинувших у Гомеля, Жлобинским и Речицким районах. Более чем на 10% снижен тяжелый травматизм. В то же время есть увеличение смертельного травматизма. Наиболее травмоопасными профессиями по прошлому году вышли водитель, тракторист, слесарь. Ну и есть пострадавшие вальщики леса. Практично 40% несчастных выпадков на вытворчасці отбывается по вине самих потерпелых. Разом с тем, причина амаль половы здарэнняў – невыканання своих обовязков кіраўнікамі. Подчас посяджэння аблвыканкама на гэты факт звертается особливая увага. Меры до таких специалистов теперь будут приматься больш жорсткія. Гэта ж тычыцца и тых работников, якія знаходзіліся побач с потерпелыми, але ніяких мер по предухиленні трагедии не приняли. А прача таго, звольнять займаемых посад рекомендовано не только работ які знаходзіліся ў стане алкагольнага ап'янення, ці груба парушылі правілы аховы працы, але і іх непасрэдных кіраўнікоў. І такая лічба, 42% несчастных выпадкаў са смяротным заходам, адбылося ў суботу, што тлумачыцца адсутнасцю кантролю. Дарэчы, сёння спецыялісты вызначаюць сярод работнікаў тры групы рызыкі. Нецвярозыя, работнікі са стажам работы менш як 5 гадоў, якім яшчэ не хапае вопыту, і супрацоўнікі з больш як 20-гадовым стажам. Яны залішне ўпэўнены ў сабе і ў тым, што з імі ўжо нічога не здарыцца, а таму значная ўвага профилактичной работе. Усилили работу по профилактике, а именно начиная с профессионально-технических училищ, где закончив студенты обучение, сразу же пойдут на производство и где столкнутся с этими проблемами. Поэтому сегодня вот усилили в этом направлении. У плане аховы працы организациям Гомельской области есть до чего імкнуться, тем больше, что ориентиры часто находятся побач. На посяджение аблвыканкама не только казали об існуючих проблемах, але и узнагороджували лепших. Отповедные дипломы отримали организации переможцы областного конкурса на лепшую организацию работы по ахове працы в 2017 году. Олег Сентеров, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».